Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры. На календары 4 студзеня. І далей у праграме мы раскажам пра тое, дзе зараз у Мінску можна сустрэць аголеную натуру. Даведаемся, якія навагоднія падарункі зараз у трэндзе ў Віфлееме. Праанансуем найбольш цікавыя праекты «Беларусь-3». А напрыканцы рэжысёр Ігор Казакоў пазнаёміць нас з Беласнежкай. Князь Михаил Казимир Радзівіл і яго жонка рады запрасіць чароўных дам і галантных кавалераў на традыцыйны калядны баль, які адбудзецца ў партрэтнай зале заўтра ўвечары. Арганізатары прапануюць гасцям акунуцца ў атмасферу 18 стагоддзя і пазнаёміцца з бальнымі традыцыямі эпохі. Балетмайстар навучыць удзельнікаў старадаўнім танцам. Таксама ў рамках урачыстасці можна будзе адчуць сябе сапраўдным акцёрам тэатра Уршулі Радзівіл і удосталь нацешыцца гульнямі і забавамі. Гаспадары вечара падрыхтавалі мноства сюрпрызаў для сваіх гасцей, сярод якіх падарожжа па самых прыгожых залах Мірскага замка. Чым яшчэ багата культурнае жыццё краіны, даведаемся ад нашых калег. Прэм'ера на першым нацыянальным канале беларускага радыё. Сёння ў эфіры радыётэатр прадставіць спектакль без дэкарацый, касцюма, грыма і акцёрскай ігры на сцэне. Злачынства і пакаранне на берагах Свіслачы з другой назвай «Сёстры Дастаеўскі». Гістарычны дэтэктыў заснаваны на рэальных падзеях. Твор прысвечаны часам вялікага княства літоўскага і продкам сусветна вядомага пісьменніка Фёдора Михайловича Дастаеўскага. Гісторыю самай вядомай злачынкі 17 стагоддзя агучылі народныя заслужаныя артысты і маладыя акцёры сталічных тэатраў. Материал драматургически очень интересен, не только своими какими-то историческими, биографическими данными, он интересен в первую очередь еще и тем, что очень сильная драматургическая составляющая. То есть роли, персонажи, все выписаны очень эмоционально автором. За п'есу «Злачынства і пакаранне на берагах Свіслачы» і аўтар Ягор Конеў быў дастойны нацыянальнай літаратурнай прэміі ў вобласці драматургіі за 2016 год. Для шырокай публікі гэты твор загучыць упершыню. Маладзёжны тэатр эстрады заўтра ўвечары дорыць сваім гледачам святочную шоу-праграму «Ноч перад калядамі». Усіх жадаючых чакаюць вясёлыя калядоўшчыкі і няўрымслівыя чэрці, каза, калядная зорка, цукеркі-бараначкі і вячоркі на лаўцы. Калядаваць будуць і зоркі беларускай эстрады. Інна Афанасьева, Вікторыя Алешка, Вольга Уронская, ансамбль «Верасы», балет тэатра і іншыя. Да 7 студзеня ў мастацкай галерэі Міхаіла Савіцкага працуе выстава «Аголеная натура». Назва экспазіцыі цалкам апраўдвае сабе ў працах з адкрытым і дакладным малюнкам прыроды. Палотны напоўнены бясконцасцю часу і невычэрпным натхненнем ад разнастайнасці станаў лясоў, палёў, лугоў, воднай роўнядзі і нябесных прастораў. Усе свае карціны мастакі пісалі з натуры, рэгулярна выязджаючы на сумесныя пленэры. Заўтра на канале «Беларусь-3» лепшае з фестывалю «Залаты шлягер-2017». Слухайце сусветныя хіты ў выкананні маладога амерыканскага мультыінструменталіста, спевака і кампазітара Квенціна Мура, які карыстаецца папулярнасцю не толькі на радзіме, але і ў Европе. But you rescued me from reaching for the bottom and brought me back from being too far gone. А зараз варта даведацца пра тое, што адбываецца за межамі нашай краіны. Падчас калядных святаў турысты ў Віфлееме могуць купіць не толькі звычайныя сувеніры, але і ёлачныя ўпрыгажэнні, якія робяць мясцовыя ўмельцы. Майстэрства вырабу перадаецца з пакалення ў пакаленне стагоддзямі. Майстры шкловыдзімальнікі праславілі горад Хеўрон на заходнім беразе ракі Іардан яшчэ ў біблейскія часы. Кожны год з набліжэннем калядаў на мясцовых фабрыках пачынае кіпець праца. Трэба паспець вырабіць сотні елачных цацак і ўпрыгожвання. Самая старая фабрыка ў горадзе працуе больш за 150 гадоў. Яе ўладальнік працягвае справу свайго бацькі, дзеда і прадзеда. Шкловыдзіманне – старая прафесія. Мы займаемся гэтым шмат гадоў. Гэта складанае мастацтва. Не кожны зможа гэта рабіць. Я навучыўся за некалькі гадоў.
Традыцыйна шкло вырабляюць тут з кварцавага пяску і соды, але сёння выкарыстоўваюць і перапрацаванае шкло. Печ падзелена на дзве часткі. Тэмпература ў адной больш за 1200 градусаў па Цельсіі. Там шкло плавіць. У другой пры тэмпературы ў 500 градусаў адбываецца паступовае ахалоджванне вырабаў. Падчас калядаў і навагодніх святаў елачныя упрыгожванні мясцовых майстроў карыстаюцца вялікім попытам не толькі сярод жыхароў горада, але і сярод шматлікіх турыстаў. У Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны зараз працуе выстава «У баях за Айчыну». Экспазіцыя прысвечана дзейнасці чэкісцкіх фарміраванняў на акупіраванай тэрыторыі Беларусі ў гады Айчыннай вайны і прымеркавана да стагоддзя з дня ўтварэння органаў дзяржаўнай бяспекі нашай краіны. Тут прадстаўлены малавядомыя факты пра першыя партызанскія атрады, дакументы і фатаграфіі, старонкі газет і рукапісных часопісаў. Яны распавядаюць аб баявых буднях байцоў і камандзіраў. Таксама ў экспазіцыі ёсць мастацкія творы саміх удзельнікаў партызанскага руху. Зіма. Пара хутацца ў цёплы шалік і зашпіляцца на ўсе гузікі. Новы год – час раскрываць душы і сэрца. А сталічны маладзёжны тэатр расхінае свае кулісы для свята. Спектакль-канцэрт «Кулісы на розхрыст» стане заўтра ўвечары выдатнай забаўкай для тых, хто хоча адпачыць ад святочнай мітусні. Вы ўбачыце музычна-тэатральнае прадстаўленне з мноствам песенных і танцавальных нумароў. Да 7 студзеня ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь працуе выстава «Сімфонія жыцця», прысвечаная 70-годдзю беларускага жывапісца і графіка Мікалая Таранды. Работы, створаныя мастаком у жанрах пейзажу і нацюрморта, знайшлі свайго гледача не толькі на радзіме, але і ва ўсім свеце. А зараз пазнаёмімся з кінанавінкамі, пра якія таксама гаворыць увесь свет. Сярод кінанавінак 2018 года наперад вырываецца стужка пра тое, чаго нам так усім не хапае напярэдадні Раства – пра веру ў цуд. Найвялікшы шоумен – гэта першы поўны метр рэжысёра Майкла Грэйсі, які адразу ўпэўнена канстатуе «немагчымае магчыма». Тейлор Барнум апантана марыў увайсці ў гісторыю, але ўсе яго заняткі не прыносілі яму задавальнення. І калі здавалася ўвесь свет супраць яго, ён вырашае пайсці ўслед за сваёй неверагоднай ідэяй. Барнум стварае зачаравальны паказ сенсацыю, мяняе погляды 19 стагоддзя на бадзяжны цырк і увогуле стварае падмурак для сусветнага шоу-бізнесу. Сярод акцёрскага складу максімальна гучныя імёны тыпу Зака Эфранта, Мішэль Уільямс і Рэбеккі Фергюсон. А галоўнага чараўніка іграе Хью Джэкман, які пракаментаваў, што марыў пра гэтую ролю ажно з 2009 года. І мара зоркі здзейснілася. Вось толькі прадзюсарам яна каштавала ўсяго нічога – $84 мільёны. Таксама Хью заўважыў, што фільм ён задумаў поп-музычны, каб можна было круціць гэтай песні па радыё, ды і ў першую чаргу хацеў зрабіць мюзікл для тых, хто зусім іх не любіць. Таксама на вялікія экраны выходзіць стужка пра прыгоды французскага Санта-Клауса разам са снягуркай Одры Тату. Напярэдадні калядак 92 000 эльфаў, адказных за выраб навагодніх падарункаў, зваліла невядомая хвароба. Санце нічога не застаецца, як запрэгчы сваіх лятучых аленяў і паспяшацца на зямлю за цалебным вітамінам С, які вылечыць памочнікаў і выратуе свята. Адна праблема – ніхто не прызнае ў ім навагодняга чараўніка. Паколькі Санта нічога не ведае пра людзей і людское жыццё, акрамя таго, што дзеці хочуць хутчэй падарункі, ён хутка аказваецца ў паліцыі. Рэжысёр-сцэнарыст і мсье Клаус Ален Шаба у слогане да стужкі выбраў новы колер сезону – зялёны, так што без адпаведнага тону адзення лепш на фільм не ісці. На рахунку Шаба дужыя прыгодніцкія камедыі «Джунглі клічуць» у пошуках марсупіламі і «Астерыкс і Абелікс. Місія Клеапатра». А ў Гомелі аматараў выяўленчага мастацтва чакае выстава работ народнага мастака Рэспублікі Беларусь прафесара Гаўрылы Вашчанкі. Яго па праве называюць класікам і заснавальнікам Нацыянальнай школы манументалістаў. Вядома ж, прапусціць экспазіцыю ніяк нельга. 26 студзеня ў Заслаўі пачнецца 18-й фестываль беларускай камернай музыкі. Арганізатары абяцаюць аж 4 фестывальныя праграмы. Прагучаць творы 27 беларускіх кампазітараў, таксама гасцей чакае конкурс маладых выканаўцаў і вялікі эстрадны канцэрт.
час задумацца пра набыццё квіткоў. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь зараз праходзіць выстава «Кракаўскія калядныя батлейкі». Гістарычны музей Кракава з 1946 года ладзіць штогадовыя конкурсы і выставы батлеек, якія вылучаюцца надзвычайнай рэлігійнай, мастацкай, патрыятычнай і гістарычнай каштоўнасцю. Некаторыя з экспанатаў маюць складаныя механізмы, а таксама ўбудаваныя музычныя рашэнні. Экспазіцыя працуе да 14 студзеня. Чарговы выпуск аўтарскай праграмы Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі» прысвечаны памяці дыктара беларускага тэлебачання, заслужанага дзеяча мастацтва ў БССР, вядучага грамадска-палітычных інфармацыйных праграм Уладзіміра Яркова. Глядзіце «Святло далёкай зоркі» заўтра ўвечары на Беларусь-3. Соком вотчыны гоню ад роду мы ўспоены. Сонцам родных нябёс мы з маленства аблашчаны. У сталічным тэатры студыі кінаакцёра заўтра ўвечары спектакль «Рабаванне ў поўначы». Гэта вясёлая камедыя вадывіль жыцця гандлёвых работнікаў з прыгодамі, выкрыццямі, з любоўнымі гісторыямі і рабаваннем. Вось паслухайце. Ноч намеснік дырэктара універмага затрымаўся на працы. Заўтра рэвізія, ў яго вялікая нястача. Нечакана ў краму пранікае злодзей, а потым жонка і палюбоўніца. Падзеі імкліва развіваюцца. У самым канцы мінулага года ў сталічным тэатры «Лялек» прайшла прэм'ера спектакля «Беласнежка». Мы папрасілі рэжысёра-пастаноўшчыка гэтай казкі Ігара Казакова пазнаёміць нас бліжэй з гэтай дзяўчынай. Здравствуйте, Игорь. Год назад репертуар Минского театра кукол пополнил спектакль «Рождественская история» по Диккенсу. И вот теперь знакомая всем «Белоснежка». Мне кажется, что показать по-новому знакомый с детства и уже неоднократно интерпретированный в театре и на экране сюжет достаточно сложно. Мне кажется, что все думают, что сюжет им знаком. На самом деле история не такая уже и популярная, поэтому не стоит задача ее каким-то образом интерпретировать, стоит задача раскрыть идею средствами театра кукол, раскрыть идею так, чтобы она была понятна детям, чтобы она была интересна. Я перед интервью перечитал сказку, и сейчас, будучи взрослым человеком, понимаю, что это очень жестокое произведение. Все сказки достаточно жестокие, особенно те сказки, которые прошли сквозь столетия. Сказки братьев Гримм, сказки Андерсена. И мне кажется, они живут благодаря тому, что в них есть какая-то глубокая идея. А глубокая идея всегда противоречивая, она всегда сложная. Сказка достаточно жестокая, здесь это есть. Но мы рассказываем это средствами барочного или средневекового театра, где острые углы можно немножко сгладить. То есть прием, который позволяет немножко абстрагироваться от самой истории и переиграть эту сцену. То есть мы делаем такой театр в театре, где гномы появляются, и гномы сами рассказывают эту историю. Для того, чтобы как раз донести в канун Рождества какую-то важную вещь. Сказочные персонажи появляются в канун сказки, в канун Нового года, в такое время, когда наше восприятие и детей, и взрослых чуть-чуть обострено на это. То есть нам хочется сказки, мы восприимчивы к этому, мы к этому открыты. И гномы в это самое время и появляются, чтобы напомнить о вечных истинах, о красоте. А режиссер детских спектаклей должен смотреть на спектакль глазами ребенка? Конечно, да. Но мы придумывали такую форму, которая позволит эту историю сделать понятной для детей. Всегда приходится сидеть на двух стульях. Во-первых, бороться с самим штампом Белоснежки, то, про что вы говорите. А второй момент – балансировать на том, чтобы и не завалиться в этот детский сад. То есть этот спектакль, мне кажется, такой здоровый баланс страшилок, который есть в сказке братьев Гримм, и чего-то другого, светлого, что у нас разворачивается, развивается по линии гномов. «Белоснежка» уже опробована на маленьких зрителях. Случалось ли, подглядывая реакцию детей, по-новому подходить к своим спектаклям? Ну, в общем-то, да. Я не люблю конкретно детские спектакли. Мне нравятся спектакли для семейного просмотра, что ли. И сказки братьев Гримм, они как раз-таки такие. Они многослойные, что позволяет на разных уровнях доносить разную информацию. Взрослые понимают свой уровень юмора, а дети получают свой. Я думаю, тем и тем должно быть интересно. Спасибо, Игорь, и долгой сценической жизни Белоснежки. Спасибо вам. До свидания.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Навіны культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3».